Калі ласка. Ну што, добры дзень, шаноўныя госці. Вітаем вас на цырымоніі ўрачыстага адкрыцця выставы Анатоля Бяляўскага «Натхнёны Коласам» у доме-музеі Якуба Коласа. Якуб Колас у аповесці «У палескай глушы» пісаў: «Прырода – найцікавейшая кніга, якая разгорнута перад вачамі кожнага з нас. Чытаць гэту кнігу, умець адгадаць яе мнагалучныя надпісы, хіба ж гэта не ёсць шчасце?» А ў паэме «Новая зямля» ёсць такія радкі: «Таемны вы зямлі скрыжалі, чаго ў сябе вы не ўпісалі». Канстанцін Міхайлавіч вельмі любіў прыроду, жыў у злітнасці з ёй, захапляўся яе з'явамі, прыслухоўваўся да таямніц яе жыцця, загадкавых і неразгаданых. У сваіх творах натхнёны песняр беларускай прыроды, як сапраўдны мастак, маляваў непараўнальны воблік зямлі і роднага краю. Пад яго пяром прырода пачынае зіхацець мноствам колераў і адценняў. У 1908 годзе Якуб Колас напісаў верш «Родныя вобразы». Калі дазволіце, я вам прачытаю. Вобразы мілыя, роднага краю, смутак і радасць мая. Што маё сэрца да вас парывае, чым так прыкованы я? К вам, мае ўзгорачкі роднага поля, рэчкі, курганы, лясы, поўныя смутку і жальбы нядолі, поўныя сумнай красы. Толькі я лягу і вочы закрыю, бачу я вас прад сабой. Ціха праходзіце вы, як жывыя, ззяючы мілай красой. Чуецца гоман няспелай нівы, ціхая жальба палёў, лесу высокага шум гуд шчаслівы, песні магутных дубоў. Вобразы мілыя, вобразы смутныя, родныя вёскі і люд, песні цягучыя, песні пакутныя, бачу і чую вас тут. Вобразы мілыя роднага краю натхнялі і сёння натхняюць на творчасць не толькі пісьменнікаў, але і мастакоў і майстроў пэнзлю. Сярод беларускіх мастакоў, якія цудоўна ўвасабляюць прыгажосць беларускай прыроды, вылучаецца асоба Анатоля Бяляўскага. Творцу удаецца дасканала перадаць каляровую гамму і шматаблічныя дэталі, што робіць яго карціны арыгінальнымі і непаўторнымі. Мастак, як калісьці і Якуб Колас, вельмі маляўніча апісвае беларускія краявіды, бачыць цікавыя, прыгожыя ў розных з'явах прыроды. Дарэчы, у гэтым годзе спадар Анатоль юбіляр, і мы віншуем яго са святам, жадаем творчага плёну і здзяйснення ўсіх мараў. Калі ласка, Анатоль Іванавіч, раскажыце пра ваша захапленне беларускай прыроды, як вы ставіцеся да пейзажнай лірыкі Якуба Коласа і пра выставу крышачку, калі ласка. Для мяне вельмі вялікі гонар выстаўляцца у такім зале, скажем, это храм. Не ад памеру залежыць, які быў бы памер, а наколькі это гучнае месца. Тут пяром зроблена што? Якуб Колас праславіў Беларусь так, што я ведаю весь свет. Это самый, можно сказать, бренд наш вялікі. И это место святое, и когда я вспоминаю першы прыезд в это был в музей с бацькам, я был тогда у пачатковых класах, и он меня завел, ну, пошли мы на другі паверх, и там я помню, как это все рыпело. И старался так тихо, как не порушить это все. И там была другая крыху обстановка, натюрморты стояли, перо этим было все написано, отрывки, ну, так запало мне в это все в память, и я думал, ну, как бы тут где-нибудь намаляваць это все. А ніколі не спадзяваўся, што будзе тут мая выстава. І выставу мы меркавалі зрабіць так, каб перадаць, не, дакрануцца да вечнасці. Прырода ёсць, якая змяняецца, а ёсць прырода, якая захоўваецца сваю дзявочую красу. Вот вы бачыце, што тут рэкі, азёры, лясы, палессе. Ну і цывілізацыі мала заўважна, але яна таксама крыху ёсць. Вот там вот мальдзіўскія пейзажы, это беларускія Мальдзівы пасля кар'ернай выпрацоўкі, там захаваўся мел, ну, такія незвычайныя пейзажы. А ўсё астатняе, можна сказаць, оно вечнае, як і было у купалаўскі, коласаўскі перыяд. Вот. Я удзячны арганізатарам, вам, Ольга, асабіста, дырэктару Алене Ігараўне і лёсу, што я тут у вас праводжу сваю выставу. За мяне, можа, лепш скажуць мае сябры, таму што я крыху хвалююся. Вот мой сябр Уладзімір Іванавіч, прафесар. Мы разам працуем. Бываем на пленэрах таксама, такія міні-пленэры. Ён зараз раскажа пра маю творчасць, можа быць. Так? Ну так, я так, хачу павіншаваць Анатолія з такой великолепной выставай, ух, так сказать, у храме Якуба Коласа. Вот, всё это отметно. Ну и хочется, ну я так коротко, наверное, буду, потому что тут столько много уражанняў, что я не все, так сказать, описать и рассказать. Вот. Хочется надалей пажадаць Анатолію поспехаў у жывапісе. Ну, таксама і партрэты піша, і такія вялікія драматычныя кампазіцыі. Вось калі ён, так сказаць, колаўскі такі круг расшырыць, то гэта будзе яшчэ лепш. Вось гэта мае яму такія пажаданні, потому что Коласа ёсць шмат такіх сюжэтаў, которые можна адзначыць. Ну, вось такія. Дзякую за ўвагу. Дзякую. Всё. Дарэчы, я адкрыю вам сакрэт невялічкі, што гэта не першы вопыт супрацоўніцтва музея і Анатолія Іванавіча. У нас ужо была выстава, анлайн-выстава, называлася «Вандроўкі па Беларусі», так што мы вельмі рады нашаму супрацоўніцтву, спадзяемся, што будзем сябраваць і надалей. Творчасць Анатолія Іванавіча Бяляўскага добра вядома і ў Беларусі, і за яе межамі. Яго карціны маюць вялікую папулярнасць сярод калекцыянераў, прыхільнікаў жывапісу. На нашай імпрэзе прысутнічае шаноўная госця, гэта ўнучка Якуба Коласа Марыя Міхайлаўна Міцкевіч. Марыя Міхайлаўна, вам слова прадастаўляю. Па-першае, хацела падзякаваць мастаку за такі цудоўнай працы, тым больш, што для нас было вельмі важна, што мой бацька Міхась Канстанцінавіч атрымаў прыгожы падарунак на свой апошні дзень нараджэння, калі ён быў жывы, гэта карціна якраз вось Анатолія Бяляўскага «Ручей», і мы вельмі задаволены, што гэты твор будзе захоўвацца у нас у сям'і сярод нашчадкаў Якуба Коласа. Ён напісаў: «О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў, што мілей на свеце Божым гэтых светлых берагоў, дзе бруяцца срэбрам рэчкі, дзе бары лясы гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, мілы гутаркі вядуць». І сапраўды мы бачым на гэтых малюнках гэтай бары, гэтай рэчкі і адчуваем водар, бо для Якуба Коласа, калі ён быў не, меў вольны час, самае яго было такое асабістае пажаданне паехаць у лес, пахадзіць па гэтых мясцінах, адчуць водар гэтага лесу, падыхаць, вось, як ён пісаў яшчэ вершы «Гусцянскі грудок», мне падабаецца гэты верш, што грудок абраў, я сабе абраў і часта вольныя часіны, сажуся там каля хваіны, попить, вот, чтобы адчуць гэты водар мяды і мёда, і траў, і гэтага ўсяго. Гэта было сапраўднае шчасце для народнага паэта. Ну і это вельмі добра, што вось у хаце Коласа, дзе ён жыў, вось такая цудоўная выстава у нас тут ёсць. Вось адчуваецца, як бы сам Якуб Колас можа бачыць і ўспамінае вось гэты бор, гэтай рэчкі, прыгожай дарогі, бо колькі вершаў прысвечана вось дарогам, «Дарогі мае, дарогі», вось гэты такі дарожкі ён вельмі любіў у лесе, і вось это цудоўна бачыць гэта на гэтых малюнках. Таму вам поспехаў у далейшай працы. Вялікі Да. дзякуй вам. Дзякуй вялікі, Марыя Міхайлаўна. Анатоль Бяляўскі працуе ў розных жанрах, але ж усе працы аб'яднаны асаблівай любоўю да роднай зямлі, да яе загадкавай прыгажосці, а таксама толькі яму уласцівым стылем і почеркам. Дзякуй вам вялікі, шаноўныя госці, а зараз мы запрашаем вас наведаць выстаўку «Натхнёны Коласам» і абмеркаваць свае ўражанні. Дзякуй.